На вуліцах раслі доўгія травы, а вокны па абодвух баках дарогі былі альбо разбітыя, альбо зацягнутыя пылам і павуціннем. Уранас не затрымліваўся, ён ішоў далей, быццам быў пакліканы да нейкага месца. Ён не асмеліваўся не падпарадкавацца закліку, баючыся, што гэта можа апынуцца ілюзіяй, як заклікі і памкненні па-за сном, якія не вядуць ні да ніякай мэты. Потым ён пайшоў па сцежцы, што адыходзіла ад вясковай вуліцы да абрываў канала, і прыйшоў да канца ўсяго. Да абрыву і бездані, дзе ўся вёска і ўвесь свет раптоўна абразаліся бязгучнай пустэчай бясконцасці.